Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 4Б. Корпус ліцця. Вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Завод ліцця і нармалей. прыпынак Завод ліцця і нармалей. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Адкрытае акцыянернае таварыства Гомельбудматэрыялы. Паважаныя пасажыры, нагадваем вам, пры ўваходзе ў транспартны сродак пасажыр абавязаны здымаць наплечныя сумкі са спіны і перавозіць іх у руках. прыпынак Адкрытае акцыянернае таварыства Гомельбудматэрыялы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Магілёўская. прыпынак Вуліца Магілёўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Тэкстыльная. прыпынак Вуліца Тэкстыльная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Аўтацэнтр Рено. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 4Б. Корпус ліцця. Вакзал. прыпынак Аўтацэнтр Рено. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Маладзёжная. прыпынак Маладзёжная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Пожарная часть. прыпынак Пожарная часть. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Фадзеева. Паважаныя пасажыры, будьце ўзаемна ветлівыя. Саступайце месца пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям сталага ўзросту. Прыпынак Вуліца Фадзеева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Завод самаходных камбайнаў. прыпынак Завод самаходных камбайнаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца герояў падпольшчыкаў. прыпынак Вуліца герояў падпольшчыкаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Прадпрыемства Гарэлектратранспарт. прыпынак Прадпрыемства Гарэлектратранспарт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Чангарскай дывізіі. Кто должен заботиться о безопасности дома? В первую очередь его хозяин. Прислушайтесь к советам МЧС. Не эксплуатируйте неисправное печное отопление и не пользуйтесь для обогрева жилища неисправными и самодельными электронагревательными приборами. Не оставляйте топящиеся печи без присмотра. Включение в сеть одновременно нескольких электроприборов большой мощности может стать причиной пожара. Уходя из дома, выключайте все электроприборы из сети и обязательно установите автономный пожарный извещатель. Безопасность в доме – дело каждого. Берегите себя. прыпынак Вуліца Чангарскай дывізіі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Свято-Троіцкі храм. прыпынак Свято-Троіцкі храм. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Адкрытае акцыянернае таварыства Рамбытэхніка. прыпынак Адкрытае акцыянернае таварыства Рамбытэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Універсітэт імя Францыска Скарыны. прыпынак Універсітэт імя Францыска Скарыны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Універмаг Гомель. прыпынак Універмаг Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Фабрыка 8 сакавіка. Паважаныя гамяльчане і госці нашага горада. Вас вітае прадпрыемства Гарэлектратранспарт. Жадаем прыемнай паездкі. Заўсёды рады бачыць вас у ліку сваіх пасажыраў. Прыпынак Фабрыка 8 сакавіка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак
Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Прыпынак. Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Медтэхніка. Припинок. Медтэхніка. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Вакзал. Концовый. Припинок. Вакзал. Концовый.